композитор Андрео Павучесси, арии «Идеолоха» из оперы «Страсти по флагштоку», исполняет «Дива дивная», за струнами автор. Соловей противился этому, як мог. Чешет семяина, хочет быть смелей. Мужу варто лепей послухаться людей. Кто мне поставить на посаду змог? Люди? Не, не люди. Усё, бяро флагшток. А что, коли люди выйдут на порог? А не усё, не треба, не бяро флагшток. Я на змог, я на перемог. Будавать не будут у Гомелі флагшток. Я на змог, я на перемог. Бачите, Геннадій не такий і лох. Я на змог. Усё у-у-е. Дякуем, Геннадій, что нам допомог. Але Вова хочу тешить свой патріотизм. Тисні ён на Єну, обяцає приз. Набивай, Геннадій, покуль дід не здох. Каб його порадовав у Гомелі флагшток. Сапсавали людям у городі настрой. На центральній площі вирос самострой. Хто дозволив гэта будаваць хочы? Кажуць, Барановскі падпісаў Андрэй. Я на лох, бо не дапамог. Але дворнік валіць, кажа патрыёт. Я на лох, эх, не дапамог. А цяпер плаціць за флагшток налог. Я на лох, почти 700 тыш, уе, Господи, Геннадий, ты же раньше мог. Коля самостроя, тешатся мянты. Они находятся под нашим государственным флагом. Разные я батьки, там кладут цветы. Это замечательное событие. Нам мосты, дороги, денег боли нет. Вполне символично. Али есть флагшток и новый туалет. За миллион. Вот так выглядит туалет за миллион долларов. Над Гомелі. Ми, білоруси, деньги вложили в самые мощные в мире сортиры. Хочешь комфорта, тобі наш совет. Буде приїзд і сходи у туалет. А Гена уже сходил. Гена, змог. Збіўся з ног, так хацеў, каб у яго стаяў гэты флагшток. Кажуць, што той флагшток мудрасці прыток, дух патрыятызма, вешаны паток. А нам пох, бачыць Бог, Гена, а нам пох. Нафіг нам не надо у Гомелі флагшток. Як задраў ваш сабок, гэта проста гажок. Больш няма куды дзець грошы, як злез на флагшток. Цяпер каля гэтага флагштока ў Гомелі будуць праходзіць найбольш значныя грамадска-палітычныя мерапрыемствы –
І саме перше – ушанування переможців, які досягнули найліпших показчиків по виніках роботи у 2019 році. І я щаслив, що мені сьогодні довелось участвувати в даному мероприятии.